Дійсно, це був час такий атеїзму в державі, але серед людей була велика віра в людей. Пасля пратэстаў 2020 года вы наклалі на Лукашэнку анафему. Не, толькі Бог вирішає гэта. Зразумела, што Лукашенко можа яшчэ пакаяцца перед Богом, перед сваім народам. А якая найбольшая запаведь у хрысціянстве? Ну, это так один чалавек спытаў у Хрыста. Прывітанне, шаноўнае гаспадарства, з вами Алесь Пазняк, а гэта значыць, што вы глядзіце чарговы беларускі крок. І на гэты раз у фокусе крока гутарка з уладыкай Святаславам, першагерархам беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы, які днямі завітаў з канадыйскага Таронта у амерыканскі Нью-Йорк. Мы сустрэліся з уладыкай Святаславам у саборы святога Кірылы Тураўскага беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы і паразмаўлялі на розныя тэмы. Першагерарх уладыка Святаслаў – гэта той чалавек, які ў 2020 годзе наклаў анафему на Лукашэнку, фактычна адлучыў яго ад праваслаўнай царквы. Вось пра гэта і пра розныя духоўныя пытанні, асабісты шлях святара да Бога, адносіны царквы і ўлады і шмат пра што яшчэ вы і даведаецеся у гэтай гутарцы. Таму, калі ласка, далучайцеся да беларускага крока. Уладыка Святаслаў, дзякуй, што пагадзіліся на інтэрв'ю. Мы з вами знаходзімся ў цудоўным месцы, сабор святога Кірылы Тураўскага, беларуская аўтакефальная праваслаўная царква, Бруклін, Нью-Йорк. І у мяне першае пытанне да вас. Скажыце, калі ласка, як цалкам гучыць ваш духоўны тытул, ваша званне? Ну, тытулы бываюць поўны, можна сказаць, і бываюць скарочаны, таму што немагчыма заўсёды так як поўны тытул звяртацца. Як, напрыклад, чалавек мае там імя, па бацьку, прозвішча, там яшчэ можа нешта. Але мы не заўсёды так звяртаемся. Мы гаворым там імя або коратка, або нават зменшанае імя, там, напрыклад, Алесь, там, Андрусь, там, ад хрысціянскага зменшанае. То тытул мой архіепіскап Наваградскі і паўночнаамерыканскі, прадстаяльнік беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы. Ну, звычайна владыка Святаслав звяртаюцца, або гледзячы дзе, ў якіх выпадках, на службе ёсць адно вымаўленне, скажам, вокліч, а так, зразумела, іншае. Таму можна даже брат Святаслав, таму што кожны епіскап, он ёсць монах, і таму звяртаюцца да брата. Ну, з часам залежыць там узроста, можна ойча, брат, там, і так далее. Уладыка Святаслаў, айцец, скажыце, калі ласка, а ці шмат у свеце прыходаў беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы? Царква наша вельмі невялікая, таму што беларусаў значна менш, чым іншых народаў. Таксама дыяспара таксама не вельмі вялікая. Па-трэцяе, што беларусы ў большасці рассеяны па ўсяму свету. Ну, нераўнамерна, але калі б яны там, дзе яны найбольш іх пражывае, там і можна стварыць, скажам, парафію. Але парафію не створыш, калі там даже 10 чалавек ці 20, трэба вельмі многа людзей, каб утрымоўваць і это все, збудаваць храм, каб наведваць яго, каб быў святар, таксама праблема для нас яшчэ існуе беларускага святарства. Таму мы маем толькі 10 парафіяў. Яны знаходзяцца тут в Амерыцы, паўночнай, да, в Сполучаных Штатах Амерыкі, таксама адна парафія дзеючая в Канадзе, адна у Англіі, але яна на сёння не вельмі дзейнічае, таму што няма святара. 3 парафіі мы маем в Аўстраліі,
І некалькі парафій мы маем у Беларусі. Найбольшае это ў Менску, але на сёння абставіны такія, што яны таксама не вельмі дзейнічаюць, тому што ёсць палітычная сітуацыя, якая адбываецца у Беларусі цяперашняй і вайной, якая таксама адбываецца побач в Украіне. Уладыка Святаслаў, распавядзіце пра свой асабісты шлях да Бога. Вы ўсё ж такі чалавек, які быў узрошчаны ў савецкай сістэме, а гэта быў час бязбожжа, атэізма, калі над Богам і над веруючымі надсміхаліся. Вось як вы прыйшлі да веры, да Бога, як сталі святаром? Распавядзіце пра ваш асабісты духоўны шлях. Дзейсна, это быў час такі атэізма ў дзяржаве, але сярод людзей была вялікая вера ў людзей. Людзі датрымоўваліся звычаяў, абрадаў рэлігійных, хаця афіцыйна дзяржава была атэістычная. І я памятаю, калі святкавалі Пасху, то святкавалі і веруючыя, і неверуючыя, атэісты, все любілі, скажем, так пагуляць там у біткі ці есці Пасхі. Таму я б не сказаў, што сярод людзей было такая атэізм такі. А атэізм быў сярод уладаў. Нават я ведаю, што ўладныя чыноўнікі, яны хрысцілі сваіх дзяцей, унукаў таемна многія. Таму як бы датрымоўваліся вельмі традыцыі, бо яны думалі, што Бога няма, але нешта ёсць, таму ўсё ж так, як гавораць атэісты, нават будучы чыноўнікамі па гэтай уладзе. Таму як бы ў народзе яно зберігалася вельмі вера, і зберігалася традыцыі. Я проста в маёй сям'і датрымоўваліся таксама гэтых традыцый, праваслав'я, і я як бы паступова прыйшоў да святарства. Ужо ў сталым узросце я стаў святаром. Святаром я стаў у 2000 годзе, это мне ўжо было 36 гадоў. Да гэтага я быў інжынерам, скончыў політэхнічны інстытут, тады быў, інстытуты былі тады. Потым я ўжо пайшло адраджэнне царквы. Я тады пражываў у Украіне, ў Украіне адраджалась украінская царква, і я в гэтым прымаў удзел яшчэ з часоў перабудовы. Потым я паступіў ўжо ў духоўную акадэмію, скончыў у Кіеве, калі там адчынілась украінская учбовы заклад рэлігійны. Это было ў 1992 годзе. І потым я паехаў яшчэ далей вучыцца ў Канаду. St. Andrews College in Winnipeg, это універсітэт Манітобы. І правучыўшыся год, я даведаўся пра беларусаў, якія ёсць, якія жылі ў Вінніпезе. З імі сустракаўся. Потым, але яны сказалі, што царква ёсць беларуская толькі ў Таронта, і ўжо на канікулы я паехаў у Таронта. І першыню я папаў менавіта ў беларускую царкву, бо да гэтага я быў у Беларусі, я бываў некаторы час і жыў, і бываў часта, але там беларускай царквы не было. В Украіне ўжо былі адкрытыя храмы, калі была Украіна. В Беларусі, на жаль, іх не было. Я толькі чуў па яшчэ савецкіх часоў па радыёгаласам, «Свабода» і «Голас Амерыкі». Нешта немного чуў пра беларускую царкву на захадзе. І таму упершыню папаў, это было 2000 год, лета, в царкву, і сустрэў там владыку Мікалая Мацукевіча, які там служыў. І ён сказаў, што трэба... Я пахадзіў на службы, паспяваў хоры, і ён сказаў, што трэба высвячацца, бо няма святароў. Бо я не думаў, што я буду яшчэ хутка высвечусь, таму што мне здавалось, што не так лёгка яшчэ месца знайти святароў. Але ў беларускай царкве, на жаль, недахоп святароў, таму што якраз такі момент я папаў, што ўжо старшае пакаленне адыходзіла ў іншы свет, тое паваеннае, калі прыехала многа святары, прыехалі з Беларусі на захад.
А молодые, они еще не, як сказати, святари не приїжджали, тому що, або кандидати в святари, тому що в Білорусі не було білоруської церкви і ніоткуль було брати білоруських святарів, бо були, скажімо, святари в російській церкві в Білорусі, але у їх інше зовсім виховання. І вони не розуміють, що таке білоруська церква, не ведуть ні історії, що це церква, яка старіша за московську, що це історично ми мали до початку 19 століття свою церкву православну. Так само була і уняцька вже церква, яка створилась після унії Берестейської, одночасно існували вони. І білоруських церков вони були знищені, як ми відаємо, в 19 столітті, коли вже в кінці 18 століття була Білорусь поступово захоплена Росією. Тому я висвітився святари, і так я став святаром білоруським у 2000 році. Там я служив 2 роки, потім я був накерований владикою Миколаєм у Нью-Джерсі, парафію Гален-Парку, де служив 5 років, 2007. Потім я повернувся у Торонто, і вже в основному там я проживаю і служу. Хоча це є катедральний собор наш, і я приїжджаю сюди як мога частей стараюся, але вельми часто не виходить. Скажімо, раз у пару місяців я стараюсь бути. Тепер тому що то ковід був, то деякі так само перепони, то поїздки по світу, тому тут служить святар, коли мене нема, а коли я приїжджаю, вже ми разом служимо зі святаром. Уладыка Святаслаў, вы як першы іерарх беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы, адкажыце на такое пытанне. Чаму не стае ўсё ж такі кадраў для БАПЦ? Я ведаю, што украінцы вельмі шчыльна дапамагаюць нашай царкве. Вось, і вы як бы часткова ўжо пачалі адказваць на гэтае пытанне, што не тое выхаванне, беларускія святары выхоўваюцца ў традыцыях РПЦ, але ці адзіная гэта прычына таго, што на сённяшні дзень не стае кадраў для БАПЦ? Ну, украінскія святары замянілі тых старшых святароў, якія адышлі беларусаў, таму што не хапае нашых беларускіх святароў. Ну, прычына, думаю, што яны ёсць в Беларусі, нашы святары. Мы малі 5 святароў в Беларусі в апошні час, і службы адбываліся в розных месцах Беларусі. Але не все яны могуць прыехаць, не все гэтыя святары могуць змяніць краіну. Скажем, Беларусі, многія хочуць жыць у Беларусі. Но это я лічу як больш патрыоты, якія хочуць жыць у Беларусі. Я б таксама хацеў жыць, павярнуцца ў Беларусь, но пакуль гэта немагчыма на сёння. Нават мне ўезд забаронены туды. Таму прычына яшчэ ў тым, што іх вельмі мала, іх святароў. Просто раней не было такой, скажем, вялікай патрэбы, не было такого руха, каб навучаць беларусаў, дзесьці каб навучаліся маладыя, каб прыязджалі, практыкаваліся. На жаль, толькі некалькі святароў прыязджала, але многія павярнуліся в Беларусь, служылі і тут, і в Амерыцы, і в Канадзе. Зараз адзін святар малады ў нас ёсць у Канадзе служыць. Я спадзяваюся, што сюды в Амерыку, в Аўстралію прыедуць святары, таму што яшчэ адзін у нас старенькі святар в Аўстраліі ёсць, 94 гады, отец Владимир Зайко. І мы чакаем, што ўсё ж такі новыя кадры будуць. Паступова яны проста рыхтуюцца, вучацца ў розных учбовых закладах, нават і ў Беларусі яны вучыліся, і поза Беларусі. І паступова яны прыязджаюць, але трэба час, каб яны навучыліся, каб маглі прыехаць, каб новыя кадры прыходзілі. Была хваля такая пасля 2020 года, калі з экзархата беларускага выязджалі святары, іх проста або выганялі, або не самі цікалі. І от у нас, я ведаю, 2 святара ў Вільню прыехалі, яны стварылі парафію ў Вільні праваслаўную беларускую, дзе цяпер службы адбываюцца па-беларуску.
бо там вельмі много беларусаў. Гэта першая парафія, якая пачала служыць по новоюліанскаму календару, значит, по новому стылю, так як грекі служаць і амаль усе церквы праваслаўныя на сёння. І пасля гэтага таксама і парафіі нашы некаторыя, уже большасць нават перайшла на новоюліанскі календар. Это катедра, Нью-Джерсі парафія Гален-парку, Торонто парафія і нават в Аделаідзе парафія наша беларуская перайшла на новы юліанскі календар. Але ёсць яшчэ астаюцца некаторыя парафіі на старым календаре. Ну, это добра, як людзі звыклі, як яны хочуць, так павінна быць гэты календар. Бо я ніколі раней не думаў, што дажыву, калі будзем пераходзіць на новы календар. Мне здавалася, это будзе праз 100-200 год. Але ўжо час прыйшоў, і асабліва на эміграцыі это вельмі актуальны новы стыль, таму што тут дзяржаўныя святы по новому календару, той же каляды, там, скажем, звязаны з Пасхай дні, а не по-новому. І тому даже асабліва у кого есть дзеці, сем'і, цяжка ім дзецям паясняць, што такое старые каляды, новые каляды, что такое старый Новый год, что такое Новый год, что такое старый Новый год. То есть это тяжко было детям зразумець. И тому, калі мы перешли на один календар, это тут великий плюс, что христиане все и з іншими православними церквами мы з Большинёй мы святкуем в один час. А чаму пераход на новы юліанскі календар адбыўся вось цяпер толькі? 2025 год, 2024, хай сабе год назад. Гэта капіраванне з украінскай царквы альбо неабходнасць часу такая? Ну, я думаю, что просто прыйшоў уже до гэтага часу. Здесь на Украине православная царква Украины перайшла, але не все парафіі адразу перайшлі. Таксама тут на эміграцыі спачатку толькі 30% украінскіх праваслаўных парафій перайшло на новы календар. Але мы ўжо таксама да нас, у нас таксама давно гэты час уже надыходзіў, і просто ўжо такое было перыяд, калі ўжо адышлі старшыя людзі, старшыя святары, якія трымались вельмі календара старага, таму што раней это такое было, як бы больш лічылася, што это ахоўвае веру, і што супрацьстаянне такое было з каталіцкай царквой, што называлі каталіцкія каляды, беларускія або праваслаўныя беларускія каляды. Але тут на эміграцыі ўжо час на гэта прыйшоў, і таму мы так саўпала, што і украінская царква, і мы вельмі блізка заўсёды разам з украінскай царквой былі на эміграцыі асабліва, і не толькі тут на эміграцыі, але в часе вайны в лагерах ДП, калі стваралі парафіі в Нямецчыне, калі людзі там пражывалі, беларусы, украінцы, адзін аднаму дапамагалі. Таму вельмі мы блізка з украінскай царквой былі заўсёды. Таму і святары украінскія да нас прыходзяць, бо яны адчуваюць, што это блізкая мова. У нас была Кіева-Літоўская мітраполія стагоддзямі, единая, святы, все святкавалось, святыя шанавались. Можна сказаць, амаль што все аднолькава было. Таму з украінскай царквой мы вельмі блізка ва ўсім. Айцец Святаслаў, у мяне такое шырокае пытанне. Пачну з таго, што на сённяшні дзень у цэрквах больш пажылых людзей. Людзей, якія ўсё ж такі пражылі пэўны век, і вось яны прыйшлі да царквы. Моладзі не так шмат, і моладзь не імкнецца да царквы. І пытанне першае, як зрабіць царкву прывабнай? І пытанне другое, якое выцякае з першага, у чым місія царквы? Вось, якое прызванне царквы ў гэтым свеце, у якім мы жывём? Місія царквы ўвогуле гэта ратаванне душаў людзей. І так як мы беларуская царква, мы апякуемся больш беларусамі, таму што мы датрымоўваемся беларускіх традыцый, беларускай мовы.
то місія – це вирятувати душі людей. Але щоб вирятувати душі людей, зрозуміло, їх треба, щоб вони були верниками церкви. Тобто, щоб вони ведали, що таке віра наша, ведали традиції, обряди, ведали молитви, служби, брали у них уділ. Тому що для врятування душі не тільки треба вірно жити по Божим законам, але і вірно славити Бога. Тому ми говоримо, що ми православні, тобто ми вірно, правильно славимо Бога, ми лічимо так. І для цього треба, щоб різні аспекти, і щоб люди розуміли, що це їхня церква, по-перше, тобто це їхніх предків. Історично білоруський народ, його духовність була все створена на білоруському православі. Ну, коли взяти, наприклад, традиції, святи, все це походить з білоруської православної церкви. Раніше вона могла називалась, там, скажімо, Києво-Литовська митрополія і так далі. Але це церква наших предків, тобто і мова завжди була та, що у народу, зрозуміла йому і традиції, і завжди інші церкви, вони так само присутнічали. Наприклад, католицька присутнічала в Білорусі, так само шмат стагоддів, але в народі її називали, що це польська церква. Що часом казали, я говорки просто, а віри польської. Тобто, якби білорус, але католик. Так само, коли взяти святих, яких ми відаємо. Мало хто відає католицьких святих, які були в Білорусі. Тобто, православні святі для нас, білоруські, це якби гонор нашого народу. Ми відаємо їх історію, їхні подвиги, і ми відаємо і Кирили Туровського, і Просінню Полоцьку, і Апанаса Берестейського, і Віленських мучеників, і так далі. Тому для нас, якби, ці святі, вони є нашим гонором, і якби нашою історією, і сама душа народу, вона би виховувалась міновито на білоруському православі. Хоча не хочу образити інші релігії, але так воно історично було. Тому, щоб, скажімо, чоловік розумів, яку він церкву йде, що це церква його предків, що він з дитинства, коли не був, скажімо, вихований релігійно, то все одно мав виховання неяке православне. Там, ніякі свята дотримувались, ніяких обрядів, учили там батьки, там бабка з дідом могли вчити так само многому. То це перше. Друге, щоб люди розуміли, що білоруська церква – це є іменно церква, для якої головне – це щоб вирятувати душі людей. Тому що в Білорусі, на жаль, і в царський час російський, і в совєтський, і тепер церква виконує православний білоруський екзархат, тепер там Московського патріархату, і вона виконує державні функції. І функції ці часом суперечать і вірі. Ну, наприклад, ще в царські часи і в совєтські була порушена тайна сповіді. Це було офіційно прийнято, що коли ніякі питання довідається святар, які загрожують державному ладу, то він повинен повідомити відповідні органи. То саме зараз святари супрацовничають з владами, навіть підписані офіційні документи супрацовництва такого церкви з владами, не тільки такі організаційні, а міновито, що тичиться віри. Тобто церква проповідує, скажімо, в храмах ніяку державну політику, яка суперечить і віри. Ну, наприклад, святарство многое заставляють його проповідувати про війну, яку веде Росія в Україні,
і до якої Лукашенко був причасний, що це ніби священна війна і так далі. Тому люди, коли йдуть в церкву, особливо молоді, ну, вони бачать, що церква підтримує цей режим нелегітимний в Білорусі. І він не тільки нелегітимний, але він і злочинний. Він прикривається церквою, і навіть Лукашенко не раз сказав, що він не вірник, а він просто православний атеїст. Тобто це чоловік, який супроть Бога, атеїзм, це змагання з Богом, а православний, тому що він тільки прикривається православною церквою. От і все. Тому, коли люди повинні так само це бачити, і, я думаю, вони бачать. І многі, приїжджаючи з Білорусі, вони вже покоління ціле молодих отучено від церкви, бо всі ці роки церква співпрацювала з режимом Лукашенки, і воно йшло все, якби від маленького, йшло все більш до горшого. І тепер це вельми очевидно, коли були протести великі в 2020 році, коли церква, коли навіть ті святари, які закликали до миру, до того, щоб не збивали людей, не сажали їх, цих святарів просто звільняли, вони тікали. Навіть єпископ був Артемій Городецький звільнений з посади за те, що він сказав про те, що відбувалося здесь, у Білорусі, про ту жорсткость, про ту владу, про те, що вона йде супроть Бога, супроть свого народу, що так само проповідує хлусню, що ніби там Лукашенко перемог на виборах і так далі. Тобто церкву використовують режим Лукашенка для того, щоб заспокоювати людей, щоб контролювати так само їх. І тому вони навіть і вмішувалися, щоб змінити єпископів, там, змінити святарів. Були многі святари арештовані. То саме і наші вірники були в тюрмах, затримували наших святарів білоруських, але їх не так багато. І вони не мають офіційних храмів, тільки можуть служити ніде не зовсім легально, або в інших країнах виїжджаючи, скажімо, там в Україну, ці інші країни, ці на Захід, де є білоруські церкви, можуть служити. Але це було вельми бачно людям, особливо молоді, тому вони приїжджають, і вони отучені від церкви, вони не мали такої потреби в таку церкву йти. І тому цих людей назад вернуть не так легко, тому що, тим паче, тут заходній світ, і він все тут зроблено по-іншому. Тут люди не мають стільки часу, вони не мають таких ніяких своїх свояків, ніяких батьків, многі своїх. Бо там, будучи, маючи своїх свояків, там, ти якби дотримовуєшся різних релігійних обрядів, дякуючи просто своїм своякам, батькам, з якими ти живеш, з якими ти сябруєш людьми. Тут зовсім інші умови, і люди шмат працюють, особливо молодь. Треба тут вельми шмат витрачати часу на різні справи, там, на і мову вивчити, і ніякою уладкувати документи. І люди просто вельми мало часу мають, і тому їм навіть неколи думати, там, що там за церква, ці вона добра, ці недобра, що вона мені дасть. Тому треба працювати з такими, особливо новоприбулими людьми. І новоприбулі люди все одно завжди шукають ніяку опору. І церква тут, вона є такою одною з духовною опорою людей тут на еміграції. Бо на еміграції жити значно складніше, ніж у себе вдома, я маю на увазі морально, Бог. Може, матеріально тут значно ліпше, але морально тут значно складніше. Тому це такі різні справи, якими повинні займатися святарство. І
не толькі, скажем, рэлігійнага боку, але царква ёсць яшчэ такім беларускім домам заўсёды, куды прыходзяць беларусы нават не рэлігійныя, якія там спяваюць нейкім фальклорным хоры, ці беларускі тэатр, ці нейкая бібліятэка ёсць ці нейкія збіраюцца беларусы, нейкія сябры, дзе можна нешта зрабіць, выкарыстаць тую залю ці тыя, скажем, ресурсы, якія мае беларуская царкваная эміграцыя. Уладыка Святаслаў, а якія павінны быць ідэальныя ўзаемаадносіны паміж дзяржавай з аднаго боку і царквой з другога боку, паміж адным інстытутам і другім? Ну, ідэальна это калі, скажем, дзяржава не влезае в царкву со сваімі там з тым, каб выкарыстоўваць эту царкву для свайго влияния як бы, на людзей. І таксама царква не лезе ў ўладу, бо сама слова палітыка это калі хочуць прыйти да ўлады. То есть калі царква хоча значыць мець з уладамі нейкія бонусы ўладаў, чтобы нешта для сябе зарабіць. Ну, напрыклад, там депутаты ідуць, щоб для царквы нешта там, ці якісь кошты для царквы хочуць выкарыстаць для гэтага, ідуць уладныя структуры. То есть вот это ёсць палітыка, калі влазіць у ўладу. Або дзяржава в царкву і парушае, скажем, або каноны, або правілы царкоўныя. Тое самае, калі царква пачынае займацца нецаркоўнымі справамі. Царква, скажем, она не можа стаяць і у баку ад жыцця людзей. Напрыклад, адбываецца там вайна, скажем, ці нешта, то царква заўсёды павінна дапамагаць сваёй дзяржаве, сваёй народу, бо праваслаўная царква – гэта дзяржаватворчая такая наша рэлігія. Ёсць праваслаўная царква, то ей надаецца там якаясь незалежнасць, аўтаномія або аўтакефалія, з якой мы змагаемся ўжо шмат стагоддзяў. І царква таксама думае пра свой народ, пра сваю дзяржаўнасць, бо калі ёсць дзяржаўнасць, то існуе праваслаўная царква свая. Калі яе няма, то праваслаўная царква можа быць, але часта она чужая, то есть той дзяржавы, пад якой знаходзіцца гэты народ. Так як было, як цяпер пакуль што ў Беларусі у нас, нібы дзяржава Беларусь, але царква расейская. Сябры, таксама прашу падтрымаць беларускі крок вашымі падабаечкамі, падпіскай, каментарамі, у тым выпадку, калі гэта з'яўляецца для вас бяспечнай справай. Калі ласка, дапамагайце развівацца беларускаму Ютубу і прасоўваць сваё, перш чым расейскае, украінскае альбо англамоўнае. Канешне, варта вывучаць мовы і варта шмат ведаць, тым больш у свеце сучасных тэхналогій, але ўсё ж такі давайце шанаваць свой родны кут, які з'яўляецца і па сённяшні час мілым кожнаму беларусу. Падтрымайце беларускі крок. Уладыка Святаслаў, пасля пратэстаў 2020 года вы наклалі на Лукашэнку анафему. Як першы іерарх беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы, анафема – гэта фактычна адлучэнне чалавека ад царквы. Скажыце, ці можа Бог пасля гэтага прабачыць Лукашэнку? І увогуле, што азначае гэты крок з вашага боку? Чаму вы зрабілі тое, што зрабілі? Не, толькі Бог вырашае гэта. Но гэты крок это для таго, каб паказаць адносіны нашай царквы да гэтай улады, да гэтага чалавека, каб ці людзі, якія, напрыклад, змагаюцца з гэтым, каб яны бачылі, што яны на верным шляху, што яны змагаюцца за праўду.
І тому церква тут просто показала свої відносини до гэтай улады і до гэтага чалавека, тому що тут уже прийшов такий уже перейшло, і він перейшов, і ця влада перейшла вже тієї лінії, що можна їх назвати християнською владою. Тобто вони, по-перше, це хлусня, яка відбувалася від Лукашенка десятигоддів. І многі люди там вірили чомусь, що він казав некоторим речам. Але з годами це все йшло більше і більше до диктатури. І ось уже в 2020 році вже побачили всі, що це вже просто диктатура. Особливо після того, як вони почали знищати свій народ, забивати, запугивати, сажати у тюрми, здекуватися над людьми просто. Тобто так не поступає своя влада. Це тільки чужинці можуть так поступати. І то далеко не всі таке могли робити у Білорусі. Ми ведаємо, шмат було чужинців приходило в Білорусь. Тому ця влада на повністю супроть Бога, це вона показала. І тому церква вже не могла мовчати, хоча раніше ми так само завжди підкреслювали той негатив, який ця влада робила. Але тут уже прийшов такий момент, що треба було відмовитися від цієї влади, від цих людей, показати, що вона не супроть Бога. І, скажімо, раніше, до цього ми могли ще молитися, наприклад, за того ж Лукашенко, і могли люди подати там записку і написати там Олександра, чи президента Олександра, і ми повинні були, ми не могли відмовити в молитві, тому що церква, як сказав Христос, Він прийшов врятувати не грешника, не праведників, а грешників. І ми повинні були молитися за його, чи за тих, хто працює на цю владу. Але тепер з відлученням вже ми не можемо і молитися за цього чоловіка, і ми не можемо ховати його. І чому це зробила білоруська церква? Тому що наша білоруська церква, автокефалія, була об'явлена в Білорусі. І Білорусь не є канонічною територією Московської церкви. Це много раз повторив Константинополь, Константинопольський патріарх, Константинопольська патріархія про це не раз сказала. Але хто тоді є на канонічній території? Виходить, що наша церква відказує за свою батьківщину. І тому менавіта, я як архієпископ Білоруської церкви, яка в більшості знаходиться на міграції, але і там ми маємо свої парафії, на жаль, нелегальне, не зареєстроване, прийшлося зробити це відлучення. Бо некоторі кажуть, що, мол, це не канонічно, що це ніби не наша територія, але це дійсно ми лічимо територія нашої церкви білоруської, канонічна, тому що всі помісні церкви мають свою канонічну територію. І цей крок був вельми необхідний, і вельми много людей про це ведають, і влади про це ведають, і люди православних, ну, вони підтримали це на Білорусі, не тільки тут, а у Білорусі. І вони підтримали, зрозуміли, що ті, хто змагаються, особливо змагри, ті, хто сидять у тюрмах, що ми їх підтримуємо, і що вони змагаються за правду, і є справжні християни. Ті люди, які змагаються за це. Так як Христос змагався за правду, так як змагався, наприклад, перші святі, той же Ян Хрестильник обличав владу і був за це забитий, як ми відаємо. Тому цей крок був вельми необхідний. Я думаю, він був своєчасний. Він якраз не був рано і не був вже поздно, а навіть в той час, коли це було вже необхідно зробити. Ну, але Господь у небі буде вирішати, і зрозуміло, що Лукашенко може ще покаятися перед Богом, перед своїм народом. І ми відаємо, навіть Христос пробачив забойцю, який був укрижований побач з ним справа його праворуч.
ад яго. І я думаю, што яго можа прабачыць, калі ён пакаецца, шчыра пакаецца, бо мы ведаем, што многія словы Лукашенка не ёсць шчырымі, а такімі на сённяшні дзень толькі, ці на паўдня. Таму все ў яго руках. Господь дае чалавеку выбар. І выбар Лукашенко ці пакаецца быць прабачаным Господам, або уже не будзе прабачаны ніколі. Калі адбываецца збройнае паўстанне, калі людзі змагаюцца з дзяржаўным тэрарызмам, гвалтам, які адбываецца ў краіне, які бок павінна займаць царква? У чым місія царквы у такі складаны час? Ну, царква як бы супраць вайны, супраць такіх збройных паўстанняў. Таму, бачыце, і Беларусі не было збройнага паўстання у 20-м годзе, а мірнае было, па-першае. Але другое, што не можна пачынаць са зброі. Калі вы прыходзіце з некім чалавек, маеце канфлікт, вы прыходзіце з ім там пагаварыць, вы ж не береце зразу зброю, каб яго забіць. І калі ўжо пачынаюць народ забіваць, тады ўжо народ мае права таксама прымяніць адэкватна і зброю. І царква заўсёды павінна стаяць на баку правды, на баку свайго народа. Бо народ не прыйшоў нешта вымагаць незразумелага, народ хацеў паводле дзяржаўных тых жа законаў, скажам, абраць прэзідэнта. І калі ад уладаў пашла нейкая хлусня, падман, зневага, забойствы, то народ мае права таксама захішацца ад гэтай такой улады, бо свая ўлада не будзе забіваць свой народ. Калі там нейкі канфлікт, то звычайна яны павінны заходзіць в адстаўку, калі большасць народа супраць. Але калі людзі хочуць незаконна захаваць за сабой уладу, свае багацці, якія накрадзеныя там і так далей, то зразумела, яны будуць парушаць. Яны парушалі да таго хрысціянскія правілы і дзяржаўныя законы, то будуць і надалей яшчэ больш это парушаць. І таму царква за тое, щоб выконвались гэтыя запаветы, хрыстовыя запаветы Божыя, якія і Христос даў нам запавет любові, і царква толькі за гэта, каб яны выконваліся. Калі б яны выконваліся, то ніякіх бы такого канфлікта, забойстваў там людзей, саджання в тюрьму не было б. То есть это по сэнсу влада в Беларусі, наша царква разумее, што это чужая ўлада. Калі в краіне Беларусь забаронена беларуская царква, ну, значыць, это ўлада чужая, она не беларуская, это ўлада. Ад такіх з паказнікоў, напрыклад. Тым паче, калі той, хто стаіць у кірма дзяржавы, захапіў ўладу, ці ён быў выбраны, ці і так далее, але калі ён все робіць супраць свайго народу, супраць дзяржаўнасці, то, значыць, это чужая ўлада, это не ёсць ўлада народа. Таму такую царква, щоб такую ўладу, конечно, трэба мяняць. І добра, калі мірным шляхам, а не то і збройным, таму што агрэсары заўсёды прыходзілі на беларускую зямлю, і царква заўсёды заклікала абараняць сваю дзяржаву. І тут гэты людзі, яны не прыйшлі да кагосьці чужых нешта забраць ці вымагаць, яны у сваёй дзяржаве хочуць абараніць сваю дзяржаўнасць, свой народ. І проста ў нас такія ўмовы незвычайныя, што, можна сказаць, унутраная акупацыя Беларусі. І таму царква тут, конечно, будзе на баку народа, які хоча справядлівасці, міра і законнасці. Уладыка Святаслаў, у беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царкве выкарыстоўваецца беларуская мова падчас набажэнстваў. У РПЦ выкарыстоўваецца царкоўна-славянская мова. І фактычна на сённяшні дзень РПЦ гэта лідар па канфесіях у Беларусі. Яны на першым месцы, і яны падтрымліваюць дзяржаўную ідэалогію і з'яўляюцца часткай гэтай ідэалогіі. Скажыце, наколькі важна ўжываць
і падтрымліваць беларускую мову ў набажэнствах, альбо можа няма ніякай разніцы, царкоўна-славянская ці беларуская мова, РПЦ, БПЦ, вось што б вы адказалі на гэты конт? Ну, зразумела, што мова она адлюстроўвае, якая царква. Калі в Беларусі экзархат рускай царквы беларускі называецца зарэгістраваны як беларуская праваслаўная царква, але в гэтай царкве чамусь беларускай мовы амаль нідзе не пачуеш, толькі ёсць некалькі там парафіяў, службы якіх, ці можа дзе які святар у вёсцы яшчэ гаворыць па-беларуску, то зразумела, што это не ёсць беларуская царква. Але тут сутнасць не толькі тым, што царкоўна-славянская мова, але залежыць і многім в традыцыях царквы. Это іконапіс, это свае спевы, свае святыя, свая архітэктура храмаў. І все это парушаецца. Мы бачым, як там на старых старажытных храмах беларускіх нейкія цыбуліны ставяць маскоўскія і так далей. Калі там вешаюць іконы расійскіх святых, культ больш такі вводзіцца расійскіх святых, расійскія цудатворныя іконы і так далей. То есть мала дзе знойдзеш, скажем, іконы беларускіх святых, каб набыць. Ці там у Беларусі ёсць іконы там Менская, Жыровіцкая, всяго 220 цудатворных ікон на тэрыторыі этнічнай Беларусі. Але вы мала дзе можаце даваць набыць іх, як дома павесіць ці павянчацца. То есть все это культ насаджваецца некай маскоўскай царквы весь час. Ну или там і Прасіневскі крыж, дзе вы пабачыце, на якім храме. Можа там 1-2 храма ёсць, дзе вы пабачыце Прасіневскі крыж. А то это будзе весь толькі расійскі стараабрядскі 8-канцовы. Або іконы, як вы зайдзеце ў храмы, дзе-небудзь у вёсцы, там ужо вешаюць спецыяльныя іконы нейкіх там расійскіх царовых і так далей. Ці там Матроны маскоўскай, ці тых святых, пра якіх в Беларусі раней ніхто не чуў. Таму мы хочам, каб былі беларускія спевы, каб вісеў беларускі рушнік на іконе. Так як гэта было ў нас стагоддзямі, і гэта было выявай таксама і нашай веры. Бо калі, напрыклад, тая ж мова, калі чалавек больш разумее, што он моліцца, што он гаворыць, ту малітву, якую святар вымаўляе, бярэ ўдзел гэтай малітве. Калі ён не разумее многіх слоў, то ён у гэты перыяд і не моліцца, бо як он можа моліцца, як он не разумее, што он гаворыць. І беларуская мова, она заўсёды была патрэбай у беларускай царкве. Напрыклад, першая Біблія была выдана ўжо больш 500 год назад Францыскам Скарыным на беларускай народнай беларускай мове, якая была тады. То есть была патрэба на сотні год раней, былі выданыя розныя евангелі, былі Цяпінскага там евангелі па-беларуску, богаслужбовыя. То есть патрэба в роднай мове была заўсёды. Таму што цяжка хадзіць у царкву, калі ты не разумееш, што там гаворыць. Таму, скажем, беларусы і таму і тут на эміграцыі яны прыходзяць менавіта больш сваю царкву, таму што она ім больш бліжэй ва ўсім. І в мове, і в абрадах, і в спевах, і так далей. Таму, скажем, тая ж мова і сваёродная, оно мае вялікае значэнне. Калі мы больш разумеем, то мы больш можам выявіць себя і ў веры. Мы можам больш зразумець, мы можам больш самі нават малітву сваю мець да Господа, ее лягчэй завучыць, калі она на сваёй мове, не на чужой. Такім чынам мова вельмі вялікае значэнне мае. Это выяўленне як бы душы чалавека. Тое самае абряды, это калі мы выяўляем то, што ў нас ёсць внутры, мы выяўляем звонку. Там, напрыклад, на ручніку вышывалі нават раней малітву цэлую. Калі там в дарогу ехаў, скажем, сын ці дачка, вышывала маці за ноч ручнікі, на ём не проста былі вышыўка прыгожа, а былі
вышыта малітва, бо існуе 600 такіх узораў, якія нешта азначаюць. На сёння толькі вядома. Якія там яшчэ былі, магчыма, з языческіх часоў некаторыя. Але гэтыя ўзоры, яны выяўляюць, як можна без слоў вышыць малітву. Ну, то есть сваё заўсёды оно чалавеку бліжэй, і ён можа выявіць себя у веры значна лепей, калі гэта яму блізка і зразумела. Уладыка, а якой вы бачыце Беларусь праз 10, 15, 20 год? Ну, галоўнае, што Беларусь была наша вольнай. Вольнай это значыць, каб ніхто не кіраваў звонку нашай краіны, каб сам народ быў сваім гаспадаром. Я думаю, тады будзе адраджана цяпер забароненае беларускае праваславие, так як это, напрыклад, в той же Украіне адраджаецца ўжо больш чым 30 гадоў. Это царква украінская. Таксама будуць, я думаю, свабода людзей, она прывядзе да не толькі да таго, што ў тюрмах не будуць людзі, скажам, але і эканоміка палепшыцца, бо людзі будуць і дружыць з усім светам, з Европай. Мы еўрапейцы і по сваёму менталітэту, по гісторыі. І адновіцца і вёска, я думаю, сельская гаспадарка, якая цяпер занедбана вельмі. І што Беларусь будзе гаспадаром на сваёй зямлі. Пра гэта марылі заўсёды нашыя продкі і нашы класікі. Паэты, пісьменнікі пра гэта пісалі заўсёды. І я думаю, што гэта мара людзей, яна ўсё ж такі адбудзецца тое, што мы чакалі стагоддзямі. Як калісьці іудзеі чакалі прыходу Сына Божага, так і мы таксама, Сын Божы ўжо прыйшоў, а мы чакаем ўсё ж такі, каб была вольная Беларусь. І гэта, в гэтым слое вольна мы разумеем усё то, што разумелі нашы продкі. Вы сказалі, што вам забаронены ўезд у Беларусь. Скажыце, а пры якіх бы умовах вы ўсё ж такі вярнулись бы на радзіму, і увогуле ці жадаеце вы гэтага? Ну, я заўсёды ездзіў у Беларусь без ніякіх умоў, калі гэта магчыма, па-першае. Калі б гэта магчыма было цяпер, што была магчымасць паехаць і магчымасць служыць беларускай царкве, то зразумела, што цэнтр беларускай царквы, яна павінна павярнуцца на сябе да хаты, в сваю бацькаўшчыну. Все праваслаўныя церквы маюць у себя дома мітраполіі, а ўжо за мяжой маюць свае парафіі, маюць святароў, маюць храмы свае, але цэнтр заўсёды нацыянальнай царквы ў сваёй дзяржаве. Але так было ў савецкі час, што многія дзяржавы мелі церквы, там Балгарія, Румынія, та ж Расія, Украіна, Беларусь малі церквы на эміграцыі, і яны не маглі павярнуцца назад. Але прыйшоў час, калі яны павярнулись, все церквы да сябе, тая ж украінская церква адрадзілася, нават та зарубежная церква расійская, она паядналася з маскоўскім патрыархатам, тая ж румунская, сербская, балгарская, яны сталі зноў павярнулись да сваіх мітраполіяў, а беларуская церква не можа павярнуцца в Менск, каб мець там сваю мітраполію, бо з часам магчыма і патрыархію, таму што пакуль што она не вольная, эта краіна. Але прыйдзе час, што гэты сабор таксама будзе належаць да беларускай царквы з цэнтрам у сталіцы Менску. Так як гэта было, скажам, в 1942 годзе, калі быў сабор Руска-аўтакефальнай праваслаўнай царквы ў Менску, в 1927 годзе, калі аб'яўлена была аўтакефалія ў Менску на саборы царкоўным, в 1922, калі была аб'яўлена незалежная мітраполія, і выбран мітрапаліт Мелхіседек мітрапалітам, або як это было
300 год в Новоградку была митрополия. С 14 с конца 13 столетия, с 1291 года по, можна сказати, по 1795 ще існувала Незалежна церква в Білорусі, яка підпорядковувалась Константинополю номінально, але керувалась своїм митрополітом, керувалась своєю владою церковною. Клінова не було митрополітом, ми ведаємо вже. І мали їм тоді ми свою церкву. То так я думаю, що ми нічого не видумляємо нового, не изобретаем, а повертаемся до своих коренів. Владыка, калі паглядзець на гісторыю Беларусі, то можна сказаць, што пакут вельмі шмат. Чаму на нашу долю такія выпрабаванні? У чым сэнс гэтых выпрабаванняў, гэтых пакут, якія стагоддзямі терпіць Беларусь? Ну, тут треба сказати, що не тільки білоруси часто пакутують, і інші народи пакутують, і некоторі народи навіть і більше пакутують, некоторі народи були знищені, держави їхні були знищені, або є народи, які не мають своєї державності, не мали навіть ніколи. Причому такі крупні народи, наприклад, там курди. Але білоруси все ж таки мали свою державність, свою таку історію державотворчую, свою церкву. А пакути, ну, це тільки Господь ведає, для чого нам пакути. Тут по-разному можна розуміти. Хто як свого життєвого досвіду розуміє. Скажем, я так розумію, що чоловік, скажем, ну, той же, ті голодний, можна сказати, ті більш бідний, і він навіть ближей до Бога часто, чим чоловік більш багатий і ситий. Тому що буває, що чоловік, коли ситий, його серце вже заповнено такими матеріальними думками, матеріальним добром, і немає часто таких людей місця вже для духовного. А ті люди, ті народи, які пакутують, вони тоді розуміють, якби сенс життя, не розуміють інших людей, інші народи. Вони мають повагу як тоді до себе, до інших, бо вони тоді розуміють, що ту ж свободу, незалежність, за її треба змагатися. Вона не дається просто так, сама по собі. Так ніби в 1991 году Білорусь стала незалежною, ніби це безкровно було, це рідко бувало, як здобути державу і без крові. Але все одно проходить час, і все одно ми повинні подальшим змагатися, аби ту державність вистояла ця держава. Тому, скажімо, було, я думаю, в 90-ті роки було значно легче в тим, що було таке натхнення людей, була така віра, бачно, що буде державність Білорусі, буде вольною, але з часом можна цю державність втратити. Час показує, що ми повинні все ж таки змагатися за її. А чому випробування? Вони, видно, загартовують чоловіка, загартовують націю, бо все одно кожна нація, вона є час, коли вона так само проливає кров своїх дітей, коли за її гинуть. Але ўсё ж таки, на мою думку, у гэтых пакут, у гэтых выпрабаванняў павінен быць нейкі сэнс. У чым ён? Загартовувати треба для того, каб розуміти, що державу треба змагатися за свою державність. Бо можна, скажімо, поступово мати державність, але втратити її не тільки там воєнним шляхом. Можна економічно її втратити, можна втратити духовно. Що ніби держава є, але коли церква буде московська, то і державності може не бути. От, наприклад, коли здобували, була перебудова і почався рух за незалежність різних республік.
І був створений, скажімо, Білоруський народний фронт, я пам'ятаю, і був, наприклад, паралельно, от я можу сказати, був створений в Україні, там Народний рух України. То Народний рух України одразу поставив головне питання – це відродження українських церкв двох – православної в Україні і уніатської української, ну, в Західній Україні, тому що вона там історично була до 1947 року навіть офіційно, кажучи вже підпольно. На жаль, у Білорусі політики, які змагалися за Білорусь вольною, у них не було такої стратегії відновлення білоруського православ'я. Більш чомусь покладалися на католицьку церкву, на уніатську, а то, що більшість все ж таки білорусів вихована в православ'ї, це чомусь не було. І було так, що коли стала Білорусь незалежною, а церкви то не було незалежної, і не йшло рух за її незалежність цієї церкви, як на Україні, наприклад. І з часом стало зрозуміло, що неможливо мати державу, коли там буде православна церква чужая. Такої держави, вона просто зникне, така держава. І, на жаль, це, як не змагалися наші змагари за Білорусь, много зробили для цього у політичному плані, але от в релігійному ніхто не займався цим і ніхто це не розумів навіть. Але Москва розуміла, що буде церква, то їхня влада російська, коли буде церква, то там буде російська влада, тому що церква має великий вплив на людей, на влади, і вона має так само і матеріальний ресурс, і вона має повагу людей, і вірників все ж таки не так мало православ'я має православна церква. І тому Московська церква завжди про церкву робила свою політику. І коли б в Білорусі був рух такий за свою церкву, і хоча б вже була б своя білоруська церква, хай у меншості значної, то це все одно була велика духовна підтримка білоруської державності. Так як в Україні, от, наприклад, опошній Майдан 2014 року, там немалу роль відіграла церква. Менавіта церква била в дзвони, коли там війська їхали розганяти, коли церква була прихистком цих людей, ранених і так далі. Больш таго, у церквах нават начавалі, яны былі як начлежкі, свайго роду дамамі прытулку ў начны час для абаронцаў украінскай сталіцы. І гэта вельмі ролю зіграла і в духовному плані, тому що народ розумів, що за імі стоїть якась духовна сила. А коли вийшли, білоруський народ, всі вийшли на, скажімо, на мітинги, а російські храми з їх тільки виглядали промосковські батюшки. І то, що церква є духовної сили, це завжди розуміли навіть комуністична влада, навіть той же Сталін, коли почалась війна, і коли вже до Москви підходили німці, то навоколо Москви почали ходити крижові ходи з іконами, з хоругвами, з крижами. І причому несли їх спереду, несли там полковники, майори. І народ не мог зрозуміти, що відбувається. Думають, ну, бо були часом 30-ті роки такі провокації, що виходять, і хто виходить, їх, значить, забирали, розстрілювали, сажали і відсилали в Сибір. І народ не відав, що робити. Виходять з ними, не виходять. Тобто, наскільки навіть ті ж комуністи хапали за опошню соломинку, щоб там зберегти Москву, навіть ходили такими крижовими ходами, з іконами. Навіть в часі війни вони патріархат відновили. До речі, це московський патріархат був створений ЦК Політбюро Комуністичної партії Совєтської, самим Сталіном, теперішній московський патріархат. Тобто, а на жаль, многие демократичные политики это
не разумели і не ставили метай як бы дапамагці царкве змагацца за сваю незалежнасць. То есть тут не ідзе пытанне узначаліць гэта, зразумела, это трэба было неяк дапамагчы, як это бы людзі дапамаглі ў Украіне, дэмакратычныя сілы і нават палітычныя ўлады, і тыя, што змагалі за ўладу, яны разумелі гэта. Айцец, у мяне такое пытанне да вас. Вось вы кажаце, што дэмакратычныя сілы ў Беларусі яны не падтрымалі царкву. Не было такой сітуацыі, як ва ўкраіне, што палітыкі падтрымліваюць сваю царкву. Гэта з аднаго боку так, а з другога, ці патрэбная царква ўвогуле на сённяшні дзень? Пра што я кажу? Мы жывём у свеце сучасных тэхналогій. Адбываецца глобалізацыя, збліжаюцца цывілізацыі і культуры, транснацыянальныя карпорацыі, засілля іхнае паўсюль. Мы жывём у такім тэхналагічным свеце. Усе кажуць пра штучны інтэлект, гэта з аднаго боку. З другога боку, іслам. Вось ён распаўсюджваецца па нашай планеце і здаецца, што такімі больш магутнымі крокамі, чым хрысціянства. Як царкве захаваць у сувязі з гэтым сваё месца і ўвогуле, у чым унікальнасць хрысціянства перад іншымі? Ну, у сучасны момент, калі, скажем, штучны інтэлект развіваецца, калі ён можа нават, гэты штучны інтэлект, часам падчыніць сабе людзей. Калі не будзе веры і царквы, то это можа адбыцца. Но царква – это такая опора, на якую можна аперецца, каб гэтаму супрацьстаяць. Бо царква, яна, скажем, наша праваслаўная, ніколі не мяняла свае пастулаты, не мяняла погляды на добро і зло, скажем, на жыццё, на смерць, на што такое, казалі, што такое добра, што такое недобра. Бо сам чалавек можа заплытацца, не зразумець, не адчуць той момент, калі ўжо чалавечества можа нейкім стаць рабамі гэтага штучнага інтэлекту. А царква – это якраз той бар'ер, які гэта не павінна перайсці мяжу, не перайдзе, і чалавек астанецца як бы чалавекам у сваім разуменні. Калі царква будзе стаяць на сваёй вере, в сваіх пастулатах, то тады чалавецтва не загіне. А калі, зразумела, і царква будзе, як от чалавецтва там кідаецца в якісь там, скажем, в аднаполыя шлюбы там, ці щось іншае, што можа знішчыць людзей, то калі это будзе царква стаяць на гэтым, прапаведаваць гэта, абараняць, то гэта не станецца. Скажем, заваяванне чалавецтва тым же штучным інтэлектам, або там самазнішчэнне, калі прырода можна знішчыць, і яна проста мы загінем. Таму царква заўсёды стаіць, не зменюючы сваіх паглядаў. І калі яны не зменяць, то тады гэта жыццё будзе працягвацца, сколькі Гасподь даст у нас. А калі, зразумела, царква зыдзе з такой духовнай арэны чалавецтва, то тады не будзе нейкага маяка, на які трэба раўняцца. Для нас это Гасподь, Ісус Христос, і это на нас тая планка, да якой павінен цягнуцца чалавек, бо Гасподь прыйшоў на зямлю для таго, для людзей, каб чалавек сам стаў Господам, каб ён дайшоў да того ўзроўня Господа з часам. Практычна пакуль гэта мы не можам, але тэарэтычна мы павінны да гэтага раўняцца. Бо у нас няма, мы, скажем, калі молімся святому, это мы молімся Господу, молімся да Яго, каб он маліўся, душа Яго Господу малілась, бо он бліжэй да Яго. То есть для нас планка ёсць не чалавек нейкі унікальны ці праўдны, а менавіта сам Гасподь. Таму
я думаю, що церква цю роль повинна відіграти, щоб заховалось менавіта чоловіцтво. Бо воно може знищитися з многих причин. Ну, от просто люди розмножатися не будуть, і воно зникне. Ці, як я сказав, природу знищать, ці ще що, ці атомну війну самі зроблять. Тобто самі можуть себе знищити худше, чим це там від чогось іншого відбудеться. Той же інтелект, який буде створений чоловіком, знищить само чоловіцтво поступово. А ўсё ж такі, у чым унікальнасць хрысціянства перад іншымі, перад тым жа магаметанствам, буддызмам, іншымі рэлігіямі? Унікальність того, що ми практично бачимо, що християнство, оно першим є у світі по, скажем, християнская цивилизация. Она лічиться є перша у світі, вона сама розвинута. І розвинута і духовно, і розвинута материально нават, и технично. Да, то есть больше прогрессивная. И она была прогрессивная всю историю человечества. То, что мы, скажем, памятаем, что записывали. Это первое. Другое, что я лечу, она самая такая больше миролюбивая. Бо многие іншие веры, мы бачим, не забивают больше, там терроризм и так далее, то в основном это не христиане, там часто это мусульмане бывают, часто іншие веры. Але християнство, оно все ж таки выховало такое супольство больше миролюбивое. Калі цябе б'юць у адну шчаку, то трэба падставіць і другую. Любіць не толькі свайго блізкага, свайго бліжняга, хто побач з табой, а любіць нават сваіх ворагаў. Я думаю, што гэта такія фундаментальныя хрысціянскія асновы, прынцыпы, вось, якіх няма у іншых. Ну так, нават Христос, мы відим, молився за своїх ворогів. Тобто, многим не зрозуміло, як можна молитися за ворогів, але ми так само молимося за тих людей, які неправильно поступають, і ми молимося, як Господь наставив їх на добрий шлях. Тому в гэтым разуменні, я думаю, християнство якби вище стоїть. А якая найбольшая запаведь у хрысціянстве? Ну, это так, один чоловік спитав у Христа, яка заповідь найбільша. Бо він сказав, виконуй заповіт, а він каже, я виконую, но а яке з їх головне? Ну, головне, Христос сказав, що це люби Бога і люби близького свого. Це якби дві заповіти, але виходить, що другая, люби близького свого, вона виходить так само з першої, люби Бога. Тому що коли ти любиш Бога, ну, Бога ми не бачимо, ми тільки можемо ніяк відчувати Його присутність. А близького ми бачимо кожен день. І тому на близьких виявляється віра наша в Бога. І по сенсу, як ти любиш Бога, то ти любиш і близького. Тобто це є головне, з якої всі інші заповіти вже виходять. Наприклад, як ти любиш близького, то ти ж не будеш у його красти, ці забивати, і так далі. Уладыка, а ці ёсць у вас девіз? Такого девіза нема. Девіза, що значить девіз? Є Божі заповіти, є наша історія наших продків. Тады што вас натхняе ў жыцці? Што матывуе рухацца? Ну, натхняє то, що якби я лічу, що у білорусів такий існує культ продків. І завсюди, як є свята, ці діди, ці, що йшли до могилки, самі їли, ставили їжу продкам. Це значить, що ми якби розмовляємо з продками молитвою. І мене натхняє, що і мої діди змагалися і за свою державність завсюди. Продки мої, наскільки я ведаю, там до 6 до 7 колена по лінії, скажімо, по своїй лінії, своє прозвище, так само по лініям бабки я ведаю многих, то всі змагалися. І якби для мене це як вже обов'язок, бо як я потім скажу продкам, вони скажуть, а що ти там робив? Ми все життя там допомагали, змагались,
то я павінен як бы эту традыцыю трымаць, бо калі не ты, то хто ж будзе змагацца за сваю зямлю, за сваю дзяржаўнасць, за сваю царкву. Таму што в розны час якісь былі розныя праблемы, розныя змаганні. І калі была дзяржава, скажам, свая, а калі пад чужой дзяржавай, пад чужым народам былі, або як была свая царква, а шмат жылі стагоддзі пад чужымі духоўнай апекай чужых іншых народаў, то все адно ты павінен змагацца в любых умовах, в любы час. Это змаганне оно адбываецца. І так і у нас адбывалася, я просто памятаю, як в савецкі час таксама людзі змагаліся, калі мільёнамі расстрэльвалі, ссылалі сем'ямі, але все адно людзі змагаліся, не баяліся. І в наш час, як бы, в розныя умовы, по-рознаму можна змагацца. Таму галоўнае, каб наше сумленне было чыста перед Богом, перед нашими продкамі і перед тымі пакаленнямі, якія будуць наперадзе, бо вони теж могуць спытаць, а што вы нам заставілі. Отец Святослав, я ведаю, што вы часта бываеце ва ўкраіне у такі складаны час. Былі ў мінулым годзе, збіраецеся зараз ехаць туды. А што вы там робіце? З якой місіяй вы едзеце туды? Ну, в Украіне я пражыў большую частку жыцця, ну, цяпер, можа, там уже палову жыцця, можна сказаць. І таму я вельмі добра ведаю Украіну. І цяпер в Украіне вайна, в Украіне ваююць шмат беларусаў за Украіну, пражывае там многа. І я ўжо быў ось перед калядамі, таксама ў Украіне, я сустракаўся з беларускімі вайскоўцамі. І хачу таксама наведаць зноў беларусаў, якія там ваююць, і, магчыма, пабыць там у іх нешта дапамагці. Таму што беларусы, якія ваююць в Украіне, яны адарваныя ад сваёй зямлі бацькаўшчыны, там, дзе іх не засталіся сваякі. І яны пераследуемыя у Беларусі. Таму ім вельмі цяжка чалавеку быць в чужой краіне, дзе ён ваюе, і, скажам, некую адпустку паехаць. Яму няма даже куды паехаць, бо розныя ж ёсць перепоны і дакументамі і так далей. Таму эта дапамога павінна быць таксама і духоўная, так і матэрыяльная. І я хацеў бы там і паслужыць па-беларуску, дзе будзе магчыма, в якіх храмах ці у вайскоўцаў. А можа там адкрыецца беларускі прыход альбо якая-то капліца, парафія беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы? Ну, нешта мы хочам зрабіць. Справа ў тым, што мы не можам адкрываць парафіі на тэрыторыі памесных цэркваў. Праваслаўная царква Украіны, она ёсць памесная, і мы не адкрываем парафіі. Але не зрабіць некую там місію ці некае прадстаўніцтва мы можам для того, каб з украінскай царквой быць в лепшых адносінах, больш цесных. І, магчыма, это можа быць даже храм, які робяць переездныя, такія ў палатках робяць храмы, такія вайсковыя. Паслужыць, магчыма, з украінскімі святарамі, таксама з капеланамі. Таму это вельмі патрэбна як і царкве, так і нашим вернікам. Дзейсна, нашы вернікі БПЦ ёсць, якія в Менску хадзілі нават на службы і цяпер ваююць там. Таму это вельмі неабходна нам быць. То есть там, дзе беларусы, там, дзе наш народ, там павінна быць і з ім царква в розных умовах, у розных частках свету, дзе б это не было, мець такую духовную еднасць. Дзякуй за гэтую размову, дзякуй за тое, што адказалі на мае пытанні. Спадзяюся, што мы яшчэ пабачымся. Да новых сустрэч. Сябры, дзякуй вам за тое, што застаецеся з беларускім крокам, і дзякуй вам за тое, што вы даглядзелі гэтае відэа да канца.
Спадзяюся, што беларускі крок вас яшчэ парадуе сваімі чарговымі крокамі, а мне ж застаецца толькі развітацца з вамі. Спадзяюся, што нешта карыснае і цікавае вы ўзялі падчас прагляду гэтага інтэрв'ю. Жыве Беларусь, слава Ўкраіне, крочым далей, сябры!